Мне краёў чужих не трэба, як не ворожи. Не хочу чужого неба, радостяў чужих. Доўга моўчкі маляваць шэдэўр – гэта не пра яе. Наталя Чарнагалова – згустак экспрэсіі, якая пастаянна выплёскваецца за межы і прымае самыя розныя формы. Сёння ў яе майстэрні тысячы карцін. Гэтая экспазіцыя толькі маленькі штрых, ці дакладней пляма. Прафесійная мастачка, член Беларускага саюза мастакоў Наталья Арсентьевна даўно свядома адмовілася ад пэндзля і традыцыйных тэхнік. Кто сказал, что нужно краски смешивать, а? Зачем грязью писать? Надо радугой писать, радугой, радугой. До каких пор будете показывать академические знания на холстах? Многія такога мастацтва не разумеюць, не менш, аднак і тых, хто выразна бачыць у буры ліній і каляровых плям сюжет і галоўную ідэю. Вы знаете, я 15 лет ходила когда-то и говорила, неужели вы не можете нормально нарисовать картину, как люди рисуют? Если по отдельности 20. Но она говорила, вы ничего не понимаете. Но пришел момент, когда я поняла, что это талант. Так выразить в картинах красоту нашей земли, я думаю, никто так не сделает. Для меня вот Черноголова один из лучших белорусских художников, гениальный художник. Ценю как человека, не только как художник интересна, она интересна как исполнитель своих стихов. Она актриса в жизни, актриса на холсте. Ценю ее за искренность в творчестве, в жизни. Сярод работ шмат пейзажаў. На іх мясціны блізкія сэрцу Натальи Чарнагаловай, родная Жыткаўшчына і Брэст. А ўсю выставу мастачка прысвячае сваёй маці. Приглашаю вас на мою выставку «Музей спасенных ценностей», где я буду проводить мастер-класс и радовать вас своей могучей энергией. А яшчэ мастачка верыць, яе энергія і мастацкі патэнцыял патрэбныя Брэсту. Ну хто яшчэ умее так маляваць вясёлкай і не баіцца атрымаць ярлык дзівачкі. Такім чынам, калі вы адчуваеце вясновы гіпавітаміноз ці проста недахоп энергіі, прыходзьце сюды ў Брэсцкі музей выратаваных мастацкіх каштоўнасцей і падключайцеся да энергетычных потокаў Натальи Чарнагаловай. Аліса Грыгарчук, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».